Але Христу на початок номер 2 на листках. Жыве наш Пан, паверце, Он прайшоў праз браму смерці, Збаўцу выбіла граніцы, Божа сіла, алілуя. Адкупіў Хрыстос Адама і ўвесь род людскі таксама, адчыніў нам брамы неба, Збаўца свету, алілуя. Праз Тваё з мёртвых паўстанне, дай грахоў нам дараванне, каб з Табой жыць вечна, Пане, алілуя, алілуя. Ён жыве, наш Пан, паверце, хоць прайшоў праз браму смерці, Збаўцу вывела з грабніцы, Божа сіла, алілуя. Адкупіў Хрыстос Адама і ўвесь род людскі таксама, адчыніў нам брамы неба, Збаўца свету, алілуя. Праз Тваё з мёртвых паўстанне, дай грахоў нам дараванне, каб з Табой жыць вечна, Пане, алілуя, алілуя. Ён жыве, наш Пан, паверце, хоць прайшоў праз браму смерці, Збаўцу вывела з грабніцы, Божа сіла, алілуя. У імя Айца і Сына, і Духа Святога. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Падчас гэтай святой Імшы молімся за Андрэя з нагоды дня нараджэння, просячы для яго Божага благаслаўлення, патрэбных ласкаў, апекі Найсвяцейшай Панны Марыі. З падзякай Пану Богу за яго дар жыцця. Перапросім за ўсе нашы грахі, каб мы маглі з чыстым сэрцам скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу ўсемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хвалім Цябе, благаслаўляем Цябе, кланяемся Табе, праслаўляем Цябе, дзякуем Табе дзеля вялікай хвалы Тваёй. Пане Божа, Валадару нябесны, Божа Ойча ўсемагутны, Пане Сыне адзінародны, Езу Хрысце, Пане Божа, Баранку Божы, Сыне Айца, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі, які бярэш на сябе грахі свету, прымі маленне нашае, які сядзіш праваруч Айца, змілуйся над намі, бо толькі Ты святы, толькі Ты наш Пан, толькі Ты найвышэйшы, Езу Хрысце, з Духам Святым у хвале Бога Айца. Амэн. Молімся. Усемагутны Божа, учыні, каб у гэтыя радасныя дні мы ўсім сэрцам праслаўлялі ўваскрослага Збаўцу. Няхай пасхальная таямніца, якую мы цяпер ушаноўваем, заўсёды праяўляецца ва ўсіх нашых учынках і справах. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Чытанне кнігі Дзеяў Апосталаў. У тыя дні некаторыя з тых, хто прыйшоў з Юдэі, вучылі братоў: «Калі не будзеце абрэзаныя паводле звычаю Майсея, не зможаце быць збаўленымі». Калі распачалася нямалая спрэчка і змаганне Паўла і Барнабы з імі, было вырашана, што Павел і Барнаба і некаторыя іншыя з іх пойдуць у гэтай справе да апосталаў і старэйшых у Ерузалем. Апосталы і старэйшыя разам з усім Касцёлам, выбраўшы сярод сябе Юду, названага Барсавам, і Сілу, мужоў, якія былі першыя сярод братоў, пастанавілі паслаць іх у Антыёхію з Паўлам і Барнабаю. І праз іх выслалі такі ліст. Апосталы і старэйшыя браты вітаюць братоў язычніцкага паходжання ў Антыёхіі, Сірыі і Кілікіі. Мы пачулі, што некаторыя з вас адправілі сябе з нашага даручэння і ўстрывожылі вас словамі, пахіснуўшы вашы душы. Таму мы згодна пастанавілі выбраць мужоў і паслаць іх да вас з нашымі мілаванымі Барнабам і Паўлам, людзьмі, якія аддаюць жыццё сваё дзеля імя Пана нашага Езуса Хрыста. Мы паслалі да вас Юду і Сілу, якія абвесцяць вам тое самае словамі. Бо Дух Святы і мы пастанавілі не ускладаць на вас болей ніякага цяжару, акрамя таго, што неабходна. Устрымлівайцеся ад ахвяраў ідалам, і ад крыві, ад таго, што задушана, і ад распусты. Калі будзеце ўстрымлівацца ад гэтага, добра зробіце. Бывайце здаровы. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Няхай усе народы славяць Цябе, Божа. Няхай усе народы славяць Цябе, Божа. Няхай Бог змілуецца над намі і благаславіць нас. Няхай зазяе аблічча Яго над намі, каб на зямлі мы спазналі Ягоную дарогу, між усімі народамі Яго збаўленне. Няхай усе народы славяць Цябе, Божа. Няхай весяляцца і радуюцца ўсе плямёны, бо Ты судзіш народы паводле праўды і плямёнамі на зямлі кіруеш. Няхай усе народы славяць Цябе, Божа. Няхай славяць Цябе народы, Божа, няхай славяць Цябе народы ўсе, няхай Бог нас благаслаўляе, няхай баяцца Яго ўсе межы зямлі. Няхай усе народы славяць Цябе, Божа. Чытанне кнігі Апакаліпсіса святога Яна. І ўзнёс мяне ў захапленні анёл на вялікую і высокую гару і паказаў мне святы горад Ерузалем, які сыходзіў з неба ад Бога і меў Божую славу. Ззянне ягонае падобнае да каштоўнага, быццам яшма каменя, чыстага, як крышталь. Меў ён мур вялікі і высокі, меў 12 брамаў, а на брамах 12 анёлаў і напісаныя імёны 12 пакаленняў сыноў Ізраіля. З усходу тры брамы, і з поўначы тры брамы, і з поўдня тры брамы, і з захаду тры брамы. І мур горада меў 12 падмуркаў, а на іх 12 імёнаў 12 апосталаў у Ягняці. А святыні у ім я не бачыў, бо святыня ягоная – гэта Пан Бог усемагутны і Ягнёт. І гораду не патрэбны ні сонца, ні месяц, каб яму свяцілі, бо слава Божая асвяціла яго, а светач ягоны – Ягнёт. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Хто любіць мяне, той захоўвае слова маё, кажа Пан. І палюбіць таго Айцец мой, і прыйдзем да яго. Алілуя, алілуя, алілуя. Пан з вамі. І з духам Тваім. Чытанне Святога Евангелля паводле Яна. Хвала Табе. У той час Езус сказаў сваім вучням: «Калі хто любіць мяне, той захоўвае слова маё, і палюбіць таго Айцец мой, і прыйдзем да яго, і зробім жыллё ў яго. Хто не любіць мяне, той не захоўвае слоў маіх, а слова, якое вы чуеце, не маё, але Айца, які паслаў мяне. Я сказаў вам гэта, будучы з вамі, а Суцяшальнік, Дух Святы, якога Айцец пашле ў імя маё, навучыць вас усяму і нагадае вам пра ўсё, што я сказаў вам. Спакой даю вам, спакой мой даю вам, не так, як дае свет. Я вам даю, няхай не трывожыцца сэрца ваша і не баіцца. Вы чулі, што я сказаў вам: адыходжу і прыйду да вас. Калі б вы мяне любілі, то радаваліся бы, што я іду да Айца, бо Айцец мой большы за мяне. І цяпер я сказаў вам, Перш чым гэта станецца, каб вы паверылі, калі гэта адбудзецца. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. У адной з парафій адбываўся сакрамент канфірмацыі, czyli бежмавання. І была такая прыгожая дэкарацыя, такі прыгожы голуб вісеў вялікі. У нас тут, видите, маленькія голубкі паказваюць дзяцей, якія ў гэтым годзе прыступяць да першай камуніі. А там такі вялікі голуб вісеў, ён быў прыклеены да такой палкі, якая там трымалася, а пад голубем быў напіс: «Ён вас усяго навучыць». Але сабралося шмат людзей, шмат гасцей прыехала, вядома, уже імша трывае, яны надыхалі гэтым воздухам, появілася вільгаць, і гэты голуб адклеіўся. Але астаўся вісець кіёк, і пад ним напіс: «Ён вас усяго навучыць». Представляете? Ну, конечно, с кийком, калі хто выходит на вас, и калі начинает говорить, то мы слухаем большую бдительность маем, чым хтосьці так там какие-то анекдоты нам рассказывает. Але хтосьці з чымсьці стаіць перад намі, то мы уже думаем, што нам хоча данесці, што нам хоча сказаць. І мы сёння чуем таксама у Слове Божым, якое ўжо нас прыгатаўлівае ад пачатку, ад самого свята у неба, з мёртвых паўстання Ісуса Хрыста прыгатаўляе для нас для таго, што Духа Святого, якога мы ўжо атрымалі, калі ён прыходзіць і хоча чалавека навучыць, але хоча таксама чалавеку дапамагчы в які-небудзь спосаб, каб мы ў нашым жыцці з чагосьці дрэннага маглі зрабіць штосьці добрае. В одном из пабаў у Швеции, паб — это такие там бар, там можно было и пиво выпить, и гарбату выпить, и каву выпить, и сочек выпить. Сидел один человек, які там шмат апавядаў. Як апавядаў, заўжды так руками разводзіў, разводзіў. І помню, моманце, калі апавядаў, ішла кальнерка з банкам гарбаты. І ён не заўважыў, так пацянуў рукой газету, так чай, о, на стенку полетел. И осталось пятно. Пришел гаспадар гэтага бару, пабу, поглядел, говорит: «Ой, толькі маляваў тыдзень таму назад, і зноў трэба будзе намаляваць», на голас так сказаў. Але аказалася, што ў гэтым пабе быў яшчэ які чалавек, які стаў говорить: «Не, не трэба замаляваць. Я зараз гэта ўсё исправлю». Выняў фарбы, дастаў пэндзаль і вымаляваў на гэтым пятне прыгожыя горы і таксама прыгожага аленя. Аказалася, што ў тым самым часе ў гэтым пабе быў знаны маляр сір Эдвін Лянсір, который вымаляў прыгожы абраз аленя, які можна глядзець па сённяшні дзень. Нейкі там кічкаваты такі, але прыгожы, сапраўдны, які знаходзіцца, не знаю, якім бабе яшчэ не быў там у Швецыі, калі хто знойдзе, так, калі ласка, сфотаграфуйце для мяне, каб я ведаў, куда паехаць і паглядзець. А гэта таксама паступае Дух Святы. Нам здаецца, што ў нашым жыцці ўсё страчана, што мы без шанс что-нибудь направіць. А Дух Святы прыходзіць і хоча з гэтага паказаць, што можна зрабіць якоесьці добро. І са зла, якое нам выдаецца, што трэба было бы замаляваць альбо штосьці зрабіць, дзесьці яго заклеіць, ён выводзіць якоесьці добро, прыгажосць. У гэтым ёсць Дух Святы, які хоча з нас, вельмі часта і грэшных людзей, которые кожны з нас не без граху, зрабіць штосьці добрае і робіць. Бо падчас хросту зрабіў нас дзецьмі Божымі, незвычайнымі, падараваў нам гэты вялікі дар быцця дзіцём Пана Бога. І кожны з нас з'яўляецца, але ці мы удзячныя Пану Богу за тое, што Ён нам дае? Сёння мы пачулі у першым чытанні, як праз цэлы якраз час велікодны пачулі ў першым чытанні пра Паўла і Барнаба, пра дзеянні апостальскія, што там адбывалася і што адбываецца. І вось якаясь спрэчка паўстала, і пасылаюць апосталы Павла і Барнаба, каб яны гэтую спрэчку разрушылі, каб яны яе направілі, каб выраўнялі ўсё. І хтосьці б здаваўся, што прыйшлі да жыдоў і гавораць: «Ведаеце, што не трэба ўжо хадзіць у сінагогі, не трэба ўжо так маліцца, не трэба ўжо так рабіць». Нам сёння здаецца, што ўсё такое нармальнае, добрае, сапраўдная рэч, пра якую, а для юдэяў, якія ў традыцыі ад Майсея захоўваюць усе гэтыя прыпісы, Як гэта можна было? Вот тое самае, што да нас бы хто-нибудь прыйшоў і сказаў: «Вы ведаеце, што 25 декабря не будете святкаваць Дзень Божага Нараджэння, не будем». А зачем? Не будем збірацца ў касцёлах, давайте ў домах збірацца, па домах нашых. Навошта збірацца ў касцёлах? Нехай там кто-нибудь один молится, кто-нибудь один тлумачыць Слово Божие. Что мы 25-го есть? Что, трэба ісці працаваць? Ну, трэба ісці працаваць. Ну, ідзі працуй. Ну, то есть каждому з нас поддал бунту. Поддался бунту, я бы сказал, як то, не будем святкаваць Новый год? Что вы, ну, вот твердо святкуем, то не святкаваць Новый год. То же самое для жидов было, это великая, представьте, это их традиция была. Ім цяжка было гэта прыняць, што, але гаворыць: «Я пашлю вам Духа Святого, які вас навучыць, у які спосаб маеце сваё жыццё направіць». Ён вас усяму навучыць. І вучыць нас не таму, што з кійком стаіць над намі, не. Ну, каб стаяў з кійком альбо з якімсьці аўтаматам, прабачце, калі ласка, конечно, кожны з нас бы гэта выконваў, але вучыць нас з вольнасці, свабоды. Гэта і ёсць адносіны, пра любоў, якую гаворыць Езус Хрыстос. У чым яна праяўляецца? Праяўляецца любоў Езуса Хрыста, пра якую ён гаворыць да Бога Айца, у тым, што ён прыйшоў выканаць волю Бога Айца. І нічога тут дзіўнага няма, нічога цяжкага няма. Выканаць волю таго, хто паслаў. Нам здаецца, нібы няма, але трэба адрэчыся, адкінуць сваё жыццё, адкінуць свае планы, свае намаганні, дзесьці схіліць голову, калі хтосьці мне гаворыць, што я не так паступаю, прыняць гэта і пробаваць працаваць над сабою, каб сапраўды выконваць тую волю, якая мне прадназначана. Бо праз хрост воляй Бога Айца і ёсць. І мы таксама імі ёсць, каб мы былі дзецьмі Божымі. І як я выконваю, якія мае адносіны? Ці такія самыя, як Хрыста? Езус Хрыстос не толькі гаварыў, як ведаем, але таксама даў прыклад. І ад нас сёння свет такога не чакае, і Бог таксама не чакае, каб мы сваё жыццё аддалі. Але каб мы дзесьці пакінулі, як гаворыць Павел і Барнава, аддаваць паклон гэтым божкам язычніцкім. Але каб мы дзесьці ў сваім жыцці умелі знайсці сапраўдны сэнс жыцця. Паглядзіце: «Супакой мой даю вам, не так, як дае свет супакой». У 20 стагоддзе была падпісана умоў аб супакоі аж 80 штук. 80 штук. У сярэднім вылічылі тыя, хто там чытаюць, што 2 гады была ламаная умова аб супакоі. Адна з найбольш знаных кожнаму з нас і адчування, это была умова супакою, падпісана Гітлерам. Смешна сёння, але была зломана. Не ведаю, ці ведаеце, што Гітлер на розныя спосабы пробаваў гэты супакой, каб ніхто не заўважыў, што ён пад гэтым супакоем робіць, хоча зрабіць вайну, хоча заваяваць свет. Нават калі паміраў які-небудзь главны чалавек государства, ён гатовы, ён так рабіў. Выстаўляў труну у касцеле, там, дзе ён быў пабожным чалавекам, маліўся, пабожны по-свойму, конечно, маліўся, і рабілі фотаздымкі, яму выслалі, што мы таксама далучаемся да вашых там несчастья, які у вас адбываюцца. І высылаючы государству, каб яшчэ большы давер увайсці. І ў пэўным моманце зламвае супакой той, які падпісаў. А Ісус гаворыць: «Я не такі вам супакой, які чалавек сломіць. Сёння падпісаў, завтра можа расторгаем договор. Не, другі зусім». Просім, браты і сёстры, каб мы, натхнёныя гэтым самым Духам Святым, якім натхнёныя гэтыя дзеці, якія ў нашай парафіі сёння за некалькі гадзін прымуць першы раз Пана Езуса ў святой камуніі, каб мы маглі шукаць сапраўднай волі Пана Бога і, дзякуючы Духу Святому, яе выконваць і імкнуцца, каб атрымаць сапраўдны супакой. Веру ў адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, з Айца народжанага перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага. Адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога, з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас, пры Понцкім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос, паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзін і святы каталіцкі апостальскі Касцёл, вызнаю адзін хрост для адпушчэння грахоў і чакаю ўваскрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амэн. Да Бога, які выслухоўвае малітвы і спасылае ў нашыя сэрцы Духа Святога Суцяшыцеля, узнясём пакорныя малітвы за святы Касцёл, каб, ажыўлены Духам Святым, ён умеў у кожную хвіліну распазнаць і выконваць волю Бога Айца. Просім. Выслухай нас, За Пане. пастыраў Касцёла, каб яны выконвалі сваю місію ў лучнасці са сваім Панам і Настаўнікам. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. За людзей, якім не хапае любові, каб яны спазналі у сваім жыцці любоў Хрыста Пана. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. За моладзь, якая ў хуткім часе будзе здаваць экзамены, каб яны сумленна да іх падрыхтаваліся, а таксама, дзякуючы святлу Духа Святога, адкрылі сваё пакліканне ў жыцці. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. За Андрэя з нагоды дня нараджэння, просячы Божага благаслаўлення, патрэбных ласкаў, апекі Пану Богу, апекі Найсвяцейшай Панны Марыі, з падзякай Пану Богу за дар жыцця для яго і сям'і. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. За нас, сабраных каля алтара Пана, каб Божае Слова было для нас крыніцай моцы і святла ва ўсім нашым жыцці. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Выслухай, Божа вечны, нашыя малітвы, якія мы да Цябе ўзносім, учыні, каб мы верна служылі Табе тут на зямлі і былі годныя сузіраць Тваю хвалу ў вечнасці праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. 106 у спеўніках. О, святы, ты прыйдзі і любоўю напоўні. Вылечы слухай, дай мне надзею, мудрасць сваю ты мне ў сэрца. О, Дух Святы, ты прыйдзі і любоўю напоўні. Вылечы, слухай, дай мне надзею, мудрасць сваю ўлі мне ў сэрца. Маліцеся, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог, Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу Святому. Ойча Нябесны, няхай узнясуцца да Цябе нашыя малітвы і ахвяры, каб, ачышчаныя Тваёй ласкаю, мы сталі годнымі ўдзельнічаць у сакраманце Тваёй вялікай любові, праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Падзякуем. Правільна і справядліва, слушна і збаўленна, каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, а асабліва ў гэты час больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу, калі Хрыстос быў ахвяраваны як нашая Пасха, бо Ён сапраўднае ягнё. Ён узяў грахі свету і сваёй смерцю перамог нашую смерць, вярнуўшы нам жыццё праз сваё з мёртвых паўстанне. Таму адкупленае чалавечество ва ўсім свеце радуецца ў уваскрасенню Хрыста, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна ўсклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму ў еднасці з усім Касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Хрыстус уваскрос і спаслаў нам апосталаў Духа Святога, праз Хрыста просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добраахвотна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаём Тваё ўваскрасенне і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Спыняючы смерць і з мёртвых паўстання Твайго, годна ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны ва ўсім свеце, удасканаль яго ў любові, разам з папам нашым Францішкам, папам нашым Львом XIV, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі, святым Арханёлам Міхалам, Янам Паўлам II, сястрой Фаўстынай, благаслаўлёным айцом Браніславам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Амэн. Называемся дзецьмі Божымі і імі з'яўляемся, таму поўныя ўдзячнасці асмельваемся казаць: Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Спакой. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Нумар 66 на среду. Вось ягняты маладыя, што прыйшлі з радасным спевам, алілуя, да жыватворнай крыніцы, Божым святлом асвяціцца. Алілуя. Урачысты, увадзення белы чысты, па чырвоным моры крочыць і прыступае Ён святочны. У сваёй любові вечнай Хрыстус нам святар прадвечны, сваё цела ахвяруе, нас сваёй крывёй частуе. Вось ягняткі маладыя, што прыйшлі з радасным спевам, алілуя, да жыватворнай крыніцы, Божым святлом асвяціцца. Алілуя, алілуя. Усе адзначаныя дзверы анёл поўцы абмінае, ад улады князя цемры воды хросту нас збаўляюць. Наша Пасха Езус Хрыстус, Божае Ягня святое, люд свой корміць праснакамі, што Ягоным целам сталі. Вось ягняткі маладыя, што прыйшлі з радасным спевам, алілуя, да жыватворнай крыніцы, Божым святлом асвяціцца. Алілуя, алілуя. О, Surrexit Christus, Alleluia. O, Cantate Domino, Alleluia. O, Воскрес Христос, Аллилуйя. О, спявайце Пану, Алілуя. О, Surrexit Christus, Алілуя. О, Cantate Domino, Алілуя. Молімся. Усемагутны вечны Божа, Ты праз змёртвыхпаўстання Хрыста адрадзіў нас да жыцця вечнага, памнож у нас плён пасхальнага сакраманту і ўмацуй хлебам збаўлення нашыя сэрцы праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Аб'явы. 31 мая у суботу свята адведзінаў Найсвяцейшай Панны Марыі. 29 мая у чацверг урачыстасць Унебаўшэсця Пана нашага Езуса Хрыста. У гэты дзень кожны мае абавязак удзельнічаць святой імшы і паўстрымацца ад выканання неабавязковай працы. Святыя імшы адбудуцца тройчы у 8, у 15 і ў 19. Праз увесь май пасля святых імшаў у 19, а ў нядзелю пасля святой імшы ў 10:30 адпраўляем набажэнствы маёвыя. Таксама ад 30 мая ад пятніцы распачнем навенну перад урачыстасцю Спаслання Духа Святога. Ад нядзелі 8 чэрвеня і праз усё лета святой імшы дзіцячай а 12 гадзіне няма, бо канікулы ў дзяцей. Сёння 25 мая а 12 гадзіне адбудзецца урачыстасць першай святой камуніі. 21 дзяцей і моладзі з нашай парафіі першы раз прыступяць да святой камуніі. Дзякуем бацькам за тое, што давялі сваіх дзяцей да гэтага важнага моманту для ўсёй нашай парафіі, а таксама за складзены дар сэрца на парафію. Ад панядзелку трываць будзем у белым тыдні з дзецьмі першакамунійнымі, а 31 мая у Будславе адбудзецца Сусветны дзень дзіцяці. Гэта мы, радасць і надзея. Калі хто жадае запісацца, бо кожны з нас, я ўжо сказаў, з'яўляецца дзіцём Божым, там можна, з нашай парафіі яшчэ есть месца. Кошт білету 25 рублей. Обратно задарма, так что варта запісацца. Выезд 7:30 з нашай парафіі. Працэсія Божага Цела вуліцамі горада Мінска з Залатой Горкі плануецца на 15 чэрвеня, пачатак у 9 гадзін раніцы. І, вядома, у гэты дзень у нас святых імшаў няма, толькі будзе імша у 15 і у 19 увечары. Дзякуем за ахвяраванне на будову супольную індывідуальную малітву, за спеў і аправу літургічную, за прыбіранне капліцы і тым, хто дзяжурыў, таксама тым, хто касіў. Молімся за тых, хто на гэтым тыдні святкуе дні нараджэння, імяніны, юбілеі, хто чакае, нарадзіў дзяцей. Дзякуй вялікі за суботнік мужикам, якія ўчора прыйшлі. Мы так 45 хвілін папрацавалі і ўсё зрабілі парадак. Молімся за дабрадзеяў, ахвярадаўцаў нашай парафіі, за Андрэя, які святкуе свой дзень нараджэння, якому вельмі ўдзячныя мы як парафія, бо шмат робіць для нашай парафіі. Няхай добры, міласэрны Бог адорыць нас патрэбнымі ласкамі, а Маці Божай апякуецца намі, Тваёй абароне аддаюся. Святая Багародзіца, у нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная, о Пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша, ты заступніца наша, Сынам Сваім нас паяднай, Сыну Свайму нас даручай, Сыну Свайму нас аддавай. Добра, што вы ёсць, што прыходзіце, прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. І з духам Тваім. Няхай вас благаслаўляе Бог Усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Амэн. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дзякуем Пану Богу. Шаноўны ксёндз Ян, сёння у нас у нашай парафіі ўрачыстасць Першай камуніі. Першай камуніі, але ж ёсць яшчэ адна ўрачыстасць, пра якую мы таксама памятаем, урачыстасць гадавіна вашых святарскіх пасвячэнняў. Калі не памыляемся, то 12. Так, Так? яшчэ 13 і 25. Добра. Віншуем вас з гэтай нагоды, з гадавіны вашых святарскіх пасвячэнняў. Дзякуем Пану Богу за такога добрага пастара, які ёсць у нашай парафіі. Мы вашы авечкі, куды вы нас вядзеце, туды мы і ідзём. Тут вот зараз маленькія прыйдуць авечкі, 21 авечка, тут ёсць яшчэ дарослыя авечкі, якія таксама прыходзяць да вас са сваімі і турботамі, і радасцямі, і там хто з праблемамі, хто з чым, і заўсёды знаходзім у вас падтрымку, і добрае слова, і навучаеце вы нас. Дзякуй вялікі вам за гэта, за такога адданага пастара, за нашага пробашча. Дзякуем Пану Богу, вашым бацькам, ордэну Міхалітаў, вашым ліцэ, усім святарам Міхалітам, якія служаць у нашай парафіі і служылі раней. Дзякуем і віншуем вас ад усяго сэрца. Вы архітэктар нашай парафіі. Кожны з нас прыносіць свой маленькі кірпічык у меру сваіх магчымасцей, сіл, хто што можа. А вы з гэтага, што мы прыносім, будуеце нашу парафію, наш санктуарый Божай міласэрнасці. Дзякуем за ўсе намаганні, якія вы да гэтага прыкладаеце, за ваша адданае служэнне Богу і людзям. Дзякуем і молімся за вас, каб добры Бог благаславіў вас на шляху вашага служэння. Найсвяцейшая Панна Марыя апекавалася над вамі сваёй матчынай апекай, а святы Арханёл Міхал вёў вас бяспечным шляхам да святасці. І ад нас яшчэ барка. Барка? Дзе пападае? Езус сышоў з бярэжжа, за сабою Ён клікаў дарогу, каб людзі чулі слоў Божых праўду. О, Езу, клічаш ты за сабою, сёння імя маё ціха прамовіў. Я пакіну свой наперадзе човен і з табою распачну новы лоў. Дзякуй вялікі за віншаванне, за тое, што вы ёсць, што памятаеце. Сапраўды, як сказаў, за 13 гадоў запрашаю на 25-годдзе. Уже не баба. Теперь вот половинка будет. Не ведаю, калі яе перарэзаць, пераламаць. За 13 уже скажу, уже пасля половинки. Теперь до половинки еще можно запросить вас. Потом уже будет запоздно. Так думаю, что зробім выстаўленне, как бы не будем рабіць, бо я забыл, что у нас першая камунія пасля імшы гэтай адмовы, толькі вітання да Маці Божай без выстаўлення. За дзяцей, якія сёння небавам нашай парафіі прымуць першы раз Пана Езуса ў сваё сэрца, каб былі верныя Яго навуцы і не страцілі веры у Бога. Кірые элейсон. Хрысце элейсон, Кірые элейсон. Хрысце, пачуй нас. Хрысце, выслухай нас. Ойча з неба Божа. Змілуйся над намі. Сыне, Адкупіцель свету Божа. Змілуйся над намі. Духу Святы Божа. Змілуйся над намі. Святая Тройца Адзіны Божа. Змілуйся над намі. Святая Марыя. Маліся за нас. Святая Багародзіца. Маліся за нас. Святая Панна над паннамі. Маліся за нас. Маці Хрыстова. Маліся за нас. Маці Касцёла. Маліся за нас. Маці міласэрнасці. Маліся за нас. Маці ласкі Божай. Маліся за нас. Маці надзеі. Маліся за нас. Маці Прачыстая. Маліся за нас. Маці беззаганная. Маліся за нас. Маці непарушная. Маліся за нас. Маці нявінная. Маліся за нас. Маці наймілейшая. Маліся за нас. Маці найцудоўнейшая. Маліся за нас. Маці добрай рады. Маліся за нас. Маці Стварыцеля. Маліся за нас. Маці Збавіцеля. Маліся за нас. Панна наймудрэйшая. Маліся за нас. Панна хвалы годная. Маліся за нас. Панна праслаўлёная. Маліся за нас. Панна магутная. Маліся за нас. Панна ласкавая. Маліся за нас. Панна верная. Маліся за нас. Люстра справядлівасці. Маліся за нас. Сталіца мудрасці. Маліся за нас. Прычына нашай радасці. Маліся за нас. Святыня духоўная. Маліся за нас. Святыня хвалебная. Маліся за нас. Святыня слаўная пабожнасці. Маліся за нас. Ружа містычная. Маліся за нас. Вежа Давідава. Маліся за нас. Вежа з косці слановай. Маліся за нас. Залаты доме. Маліся за нас. Каўчэг запавету. Маліся за нас. Брама нябесная. Маліся за нас. Горка ранішняя. Маліся за нас. Аздараўленне хворых. Маліся за нас. Прытулак грэшных. Маліся за нас. Палёгка мігрантаў. Маліся за нас. Суцяшальніца засмучаных. Маліся за нас. Успамога хрысціянаў. Маліся за нас. Каралева анёлаў. Маліся за нас. Каралева патрыярхаў. Маліся за нас. Каралева прарокаў. Маліся за нас. Каралева апосталаў. Маліся за нас. Каралева мучанікаў. Маліся за нас. Каралева веравызнаўцаў. Маліся за нас. Каралева паннаў. Маліся за нас. Каралева ўсіх святых. Маліся за нас. Каралева без граху першароднага зачатая. Маліся за нас. Каралева ў неба ўзятая. Маліся за нас. Каралева ружанца святога. Маліся за нас. Каралева сем'яў. Маліся за нас. Каралева супакою. Маліся за нас. Каралева Беларусі. Маліся за нас. Каралева Польшчы. Маліся за нас. Каралева ўсяго свету. Маліся за нас. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету. Даруй нам, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету. Выслухай нас, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету. Змілуйся над намі. Весяліся і радуйся, Панна Марыя, Алілуя. Хрыстос правдзіва, Алілуя. Молімся, Божа, Ты праз уваскрашэнне Твайго Сына, Пана нашага Езуса Хрыста, напоўніў свет радасцю. Учыні, просім, каб праз заступніцтва Яго Маці Панны Марыі мы атрымалі радасць вечнага жыцця праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Тваёй абароне аддаёмся, Святая Багародзіца, у нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым, і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды, Панна хвалебная і благаслаўлёная. О Пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша, Ты заступніца наша, з Сынам Сваім нас паяднай, Сыну Свайму нас даручай, Сыну Свайму нас аддавай. Памятай, о Найсвяцейшая Панна Марыя, што ніколі не здарылася, каб пакінула таго, хто да цябе ўцякае. Цябе на дапамогу кліча, тваёй апекі просіць. Гэтым даверам натхнёны да цябе, о Панна над паннамі, і наша Маці, імкнуся. Да цябе прыходжу, перад табою грэшны плачучы стаю. О Маці Слова, не пагарджай словамі маімі, але пачуй іх ласкава і выслухай. Амэн. Святы Арханёле Міхале, Беражы нас у змаганні, будзь нам абаронай супраць спакусы і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божай скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. Амэн. Нумар 255 «Успеўнікаў». Ни светильник, ни солнце, ни месяц.